Вітаю, шановныя сябры. Сённяшні герой роман Леаніда Дайнекі «Меч князя Вячкі». Рэч у тым, што 28 студзеня Леаніду Дайнеку споўнілася б 85 гадоў. Прымяркоўваючы да угодкаў знакамітага беларускага гістарычнага раманіста, мы сёння пагаворым пра адзін з самых вядомых ягоных гістарычных раманаў «Меч князя Вячкі». «Меч князя Вячкі» ён выйшаў з руку ў 1987 годзе, а ў 1988 годзе ён атрымаў дзяржаўную літаратурную прэмію Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі. Гэты раман ён увайшоў у аналы беларускай гістарычнай прозы, замацаваўся там і, канешне, на сённяшні момант з'яўляецца даволі такім вядомым у Беларусі. Хоць сам князь Вячка, ён такі, скажам так, не вельмі вядомы гістарычны персанаж, у сэнсе сам ён вядомы, але для гісторыкаў вельмі мала звестак пра яго ў летапісах, у хроніках. У асноўным мы ведаем пра яго з хронікі Генрыха Латвійскага, то бок з хронікі, якая была напісана ворагамі князя Вячкі, ці князя Вячаслава Кукейноскага. У гэтым сэнсе тут, канешне, вельмі цікавы такі момант, хоць з іншага боку, канешне, і ў часы БССР вось імя князя Вячкі яно было ў падручніках па гісторыі Беларусі, яно разам вось з імёнамі Якова Палачаніна, які таксама з'яўляецца героем рамана «Меч князя Вячкі», імёнамі Васіля Вашчылы, Францыска Скарыны, яно ўваходзіла вось такі канон БССРаўскай гістарыяграфіі. Хоць разам з тым вельмі цікавы персанаж, вельмі цікавая постаць беларускай гісторыі. Таму сёння мы вось паразмаўляем пра гэты вядомы гістарычны раман. Пра самога аўтара. Леанід Дайнека нарадзіўся ў Клічаўскім раёне, як я ўжо казаў, 28 студзеня 1940 году. Навучаўся далёка, першая яго адукацыя была сярэдняя адукацыя, пазней ён доўгі час так выбіраў прафесію сваю, павандраваў па Савецкім Саюзе, у асноўным быў у Расеі, быў у Свердлоўскай вобласці, працаваў там на будоўлях у Ніжнім Тагіле і пасля вярнуўся ўжо ў 60-е гады, вось у час хрушчоўскай адлігі вярнуўся ў Беларусь і тут ён паступіў на аддзяленне журналістыкі філалагічнага факультэту Беларускага дзяржаўнага універсітэту. Пасля заканчэння філфаку БДУ ён быў накіраваны ў Віцебск. Там працаваў пэўны час, это 60-е гады, на студыі Віцебскага абласнога тэлебачання, а пазней перавёўся ў Менск і з 1972 году працаваў у рэдакцыі часопіса «Маладосць» на пасадзе адказнага сакратара. То бок ён фактычна апрацоўваў вось усе творы, якія дасылаліся ў той час у часопіс. 70-е гады гэта, канешне, росквіт такой беларускай прозы, у тым сэнсе, што вось гэтыя тоўстыя літаратурныя часопісы яны чыталіся, яны былі папулярнымі, па іх былі чэргі, яны выходзілі вялікімі накладамі, увогуле у той час, канешне, краіна вельмі шмат чытала. Ну і вось ён працаваў да 1989 году. Ён выдаў у гэтым часе некалькі зборнікаў паэзіі сваё, ну, у прынцыпе, ён сфармаваўся і ўвайшоў у літаратуру як паэт. Выходзілі адзін з другім ягоныя зборнікі. Пазней, ужо ў 80-е гады, ён звярнуўся да гістарычнай прозы. Вось выйшаў першы яго раман «Меч князя Вячкі», пазней «След ваўкалака» пра Ўсяслава Полацкага, яшчэ трошкі пазней выйшаў раман «Жалезныя жалуды» пра фармаванне Вялікага княства Літоўскага, ўтварэнне Вялікага княства Літоўскага. Яшчэ пазней «Назаві сына Канстанцінам», тут ён ужо ўвайшоў у новы такі жанр гістарычна-фантастычнага ці гістарычна-фэнтэзійнага раману. Ну, вельмі цікавы, мне здаецца, вось гэты «Назаві сына Канстанцінам». У яго была задума напісаць раман пра Давыда Гарадзенскага «Гарады не здаюцца», аднак ён гэту задуму не паспеў рэалізаваць, таму што у жніўні 2019 году ён пайшоў жыцця. Такім чынам, вось пражыўшы 79 гадоў, ён стварыў даволі шмат гістарычных раманаў, напісаў аўтабіяграфічны раман, тамы прозы ягоныя
паэзіі, ну фактычна на сённяшні момант можна сказаць, што ўваходзіць у такую класіку беларускай літаратуры. Вось коротка пра аўтара. Што ж пра сам твор? Сам твор, ён, ну, з майго гледзяшча вельмі цікавы. Гэта такі беларускі рыцарскі раман. Ну, кшталту, як пісаў Вальтер Скотт у канцы 18-го, пачатку 19-го стагоддзя. Вось падобны, у нечым падобны да рамана Айвенга. Ну, у прынцыпе, падабенства яно яшчэ характарызуецца і храналагічнымі падзеямі, якія адбываюцца ў тым рамане і ў гэтым. Ну, напрыклад, раман «Меч князя Вячкі» пачынаецца з таго, што двое варожых віжоў, яны прыходзяць пад сцены Кукейноса і спрабуюць пранікнуць у кукенойскі дзядзінец, у крэпасць вось там да палацу князя Вячкі, каб яго забіць ці выкрасці ягоную дачку Сафію. Адзін з іх тэўтонскі рыцар, а другі былы жыхар Кукейноса Браціла. І вось гэтыя два віжы, яны з мячамі, ўсё там, дзякуючы сувязям Брацілы, яны пранікаюць, іх ловяць на гэтым, і ім не ўдаецца выканаць сваю задуму, і пазней вельмі цікава абыходзіцца з імі князь Вячка. Князь Вячка, ён даведаўся, што вось праніклі такія людзі з пэўнымі мэтамі, і мэты іхныя ён ведае, і ён вось прапаноўвае такі рыцарскі двубой з тэўтонскім графам, граф Пермон, які, скажем так, таксама праяўляе такую сваю цвёрдасць у сваіх перакананнях, што паколькі Вячка ён вораг тэўтонскага ордэну, ён вораг рымскай царквы, то ён павінен быць знішчаны. І вось нечакана для яго князь, ён кажа, хай вось Бог нас рассудзіць, і адбываецца гэты паядынак. У паядынку князь Вячка перамагае. Такое падабенства напрошваецца з ангельскім манархам Рычардам Львінае сэрца, калі ён сам асабіста ўступае ў двубоі, у рыцарскія паядынкі, і гэтым праяўляе асабістую рыцарскую доблесць, рыцарскую адвагу. Ну, у той час, а гэта самы пачатак 13 стагоддзя, гэта было заканамерна для еўрапейскіх монархаў, хрысціянскіх монархаў. Асабіста змагацца на турнірах, асабіста ўступаць у паядынкі. Монарх гэта быў прымус інтэрпарыс, то бок першы сярод роўных. Гэта быў час, калі сапраўды не было такога вось абагаўлення манархічнай улады, таму што ў заходняй Еўропе царква сведчыла пра тое, што вельмі важны момант гэта асабістыя якасці монарха, асабістая ягоная высакароднасць, асабістая рыцарскасць. І гэта дае яму права на кіраванне тым ці іншым народам, той ці іншай дзяржавай, тым ці іншым горадам. І вось Вячка, ён перамагае тэўтонскага рыцара і даруе яму жыццё. Адпраўляе яго ў Рыгу. Рыга, вось якраз тады толькі заснаваны горад у вусці Двіны, і тэўтонец туды плыве. А вось свайго здрадніка яны топяць у Двіне. Вось такі пачатак раману «Меч князя Вячкі». Увогуле, сам сюжэт пабудаваны на тым, што адначасова праводзіцца некалькі сюжэтных ліній. Адна лінія – гэта князь Вячка і ягонае жыццё, барацьба супраць тэўтонскага ордэну, барацьба за сваё княства, таму што ягонае княства – гэта горад Кукейнос, які стаіць на Двіне і які з'яўляецца васалам вялікага князя Полацкага. Вось ён называе сябе васалам вялікага князя Полацкага, хоць сам Вячка ён з'яўляецца сынам князя Полацкага Барыса Давыдавіча. Такім чынам ён паходзіць з Рагвалодавічаў, ён разумее сваё высакароднае паходжанне. Вось адна лінія звязана з ягоным жыццём, з ягонай барацьбой, іншая лінія звязана з жыхарамі вёскі князя Рагвалода Свіслацкага. Вёска называецца Гарэлая Весь. У тым сэнсе, што яе некалькі разоў палілі, і тут выходзіць на авансцэну дзве асобы. Гэта Якаў, пазнейшы Якаў Палачанін, і Мірошка, пазнейшы Мірон, які захоўвае полацкі летапіс. Трэцяя лінія – гэта лінія Полацка, полацкага князя Уладзіміра Валодшавіча, які захапіў полацкі пасад, які змагаецца з полацкім вечам, адхіліў ад кіравання полацкім уласна самога князя Вячку, а ягонага брата Васільку ён саслаў у манастыр. І чацвёртая лінія – гэта лінія тэўтонская. У асноўным тут адбываецца дзеянне ў Рызе, але таксама вось у іншых тэўтонскіх замках гэта біскуп тэўтонскі Альберт фон Буксгёден
і Генрых Латвійскі. Генрых Латвійскі вельмі цікавая асоба, ён выступае як антыпод князя Вячкі, таму што ён паходзіць з летаў, леты гэта продкі сучасных латышоў, і ён здрадзіў свайму народу, ён стаў тэўтонцам, як пішуць, ён стаў немцам, ён выракся сваёй культуры, сваёй мовы і пачаў пісаць хроніку Генрыха Латвійскага. Вось якраз гэты Генрых Латвійскі і апісвае ўсе падзеі, якія адбываюцца ў Лівоніі у пачатку 13 стагоддзя. Вось такія сюжэтныя лініі, часамі яны перакрыжоўваюцца, часамі яны ідуць паралельна, але тут вельмі важна што Леанід Дайнека ён паказвае сапраўды вось тую рэчаіснасць, якая з аднаго боку гэта рыцарская высакародная такая эліта. Тут ёсць і князь Вячка, гэта ёсць ягоны старшы дружыннік Халадок, гэта ёсць Якаў Палачанін, які становіцца фактычна спадкаемцам князя Вячкі. А з іншага боку ён паказвае, што вельмі шмат у народзе цемры і паганства. Вось на працягу ўсяго раману вось ідзе гэта барацьба паганства і хрысціянства. Нават сам Вячка некаторыя рэчы ён робіць, хоць ён ахрышчаны ў ягоным горадзе царква, ён звязаны вось з царквой усходняй праваслаўнай царквой, але разам з ім ён робіць шэраг рэчаў, які размаўляе там, спрабуе там размаўляць з душой князя Ўсяслава, напрыклад, ці яшчэ нешта. А так сам князь Вячка. А ўжо што робіцца ў вёсках, то там гэта барацьба, яна паказана вельмі маляўніча. З аднаго боку там у хатах знаходзяцца іконы, абразы святыя, а з іншага боку пакланяюцца там нейкім лясным багам, лясным ідалам, як называе аўтар вось гэтага раману Леанід Дайнека. Таму, канешне, ёсць у рамане паказана і жорсткасць вось гэтага веку і бесчалавечнасць, і разам з тым гэта суседнічае з такой высакароднасцю. Вельмі цікава паказаны Полацак. Полацк гэта абсалютна такі еўрапейскі горад. Якаў Палачанін, мара якога вырвацца са сваёй вёскі, вырвацца з палону, ён патрапляе ў палон, вырвацца з няволі, таму што яго пагражае ўвогуле рабства. Яго баярын набыў у друцкіх вояў, друцкая дружына захапіла гэту вось вёску, гарэлую весь, і пагнала ўсіх мужчын у рабства. Яму пагражае рабства. І вось Якаў Палачанін, ён паўтарае сабе, што паветра Полацку робіць свабодным. Вось гэта адразу перагукаецца з такім еўрапейскім сярэднявечным правілам, што паветра гораду робіць свабодным. Любы чалавек, якога б стану і звання ён не быў, калі ён уцякае ў горад і пражывае там адзін год і адзін дзень, ён ўжо робіцца свабодным чалавекам, ён робіцца асабіста незалежным чалавекам. Таму Полацак паказаны такі вось абсалютна такі еўрапейскі вялікі горад, у якім ёсць усё, у якім з аднаго боку там і арыстакратыя жыве, і рыцарства, ёсць іншаземцы, ёсць гандляры, ёсць купцы, ёсць баярства полацкае, ёсць полацкае веча, вельмі маляўніча, дарэчы, паказана барацьба на полацкім вечы. І той, хто вывучае ўвогуле гэту гісторыю ранняй Беларусі, вось менавіта вечавых правілаў, то будзе нават проста цікава з гістарычнага гледзяшча пачытаць гэта, як адбывалася вось барацьба вечавой верхушкі, верхавіны з князем, якія былі там правілы і гэтак далей. Там вельмі цікава проста апісвае Леанід Дайнека. А з іншага боку ёсць нізы полацкія, якія смерды, якія патрапілі ў горад, былыя сяляне, і ёсць чаляднікі, абслуга, і ёсць чэлядь нявольная. Это людзі, якія фактычна не маюць асабістай свабоды. Это фактычна людзі такого рабскага стану. Канешне, паказана вось такая лацінская цывілізацыя, рымская Рыга. Вось горад Рыга, капітула рымская на чале з біскупам Альбертам. Канешне, еўрапейскае рыцарства, у якім ёсць і шмат жорсткасці, падступнасці, але разам з тым ёсць і шмат ідэйнасці. Таму яны там цвёрда адданыя вось сваёй місіі хрысціянізаваць паганцаў. Паганскія племёны это балтыйскія племёны, гэта лівы, леты, земгалы, аукштайты і гэтак далей. Князь Вячка, дарэчы, вельмі шчыльна супрацоўнічае менавіта з балцкімі племёнамі, з літоўскімі племёнамі, латышскімі, і ў канцы свайго жыцця ён супрацоўнічае з эстамі, продкамі сучасных эстонцаў. І вось эта барацьба, якая ідзе ўнутры вось самой полацкай зямлі, называецца Вялікае княства Полацкае. Таму Полацк гэта цэнтр, княства Кукейноса, Герцыке, княства вось Друцкае, Менскае і гэтак далей. Гэта ўсе васалы полацкае княства. Вось класічная еўрапейская такая феадальная дробнасць. У рамане вельмі добра паказана унутрыцаркоўнае жыццё, унутрыцаркоўнае, якім чынам вось ішла вось гэта пропаведь сярод паганцаў. З аднаго боку, канешне, выкарыстоўвалася вайсковая сіла, з іншага боку там былі прапаведнікі, якія былі цалкам аддадзеныя сваёй справе, каб данесці слова Божае да паганцаў. І паганцы яны паказаныя таксама рознымі.
З аднаго боку, канешне, яны там маюць свае звычаі, трымаюцца сваіх звычаяў, з іншага боку, канешне, нападаюць, паляць, забіваюць місіянераў хрысціянскіх. І гэта, канешне, аўтарам яно ўсё імкнецца паказацца ўсё такім комплексе, так больш аб'ектыўна, як бы з вышыні птушынага палёту. Што тычыцца назвы рамана, «Меч князя Вячкі». Рэч у тым, што вось у сваёй барацьбе з ордэнам князь Вячка заваёўвае давер і заваёўвае такое павагу і захапленне полацкага веча. І вось на вечы, калі ён абвяшчае, што патрэбна аб'яднацца ўсім палачанам, таму што ён сябе лічыць таксама палачанінам, аб'яднацца ўсёй полацкай зямлі, каб дамагчыся перамогі над тэўтонцамі, так яскрава прамаўляе. Ён такія словы моцныя кажа. Сваё жыццё ён паказвае як прыклад такой паслядоўнасці ў гэтай справе. І вось полацкае веча крычыць: «Меч Усяслава Вячку, меч Усяслава Вячку», што, конечно, бянтэжыць вялікага полацкага князя Владзіміра, які разумее, што ўжо Вячку аддаецца першынство перад ім. І вось выкоўваюць такі меч. Меч, імя якога Усяслаў, у гонар Усяслава Полацкага, самага славутага валадара Полацку, які княжыў у 11 стагоддзі. Гэты меч самі полацкія майстры не могуць выкаваць. І цікава, што наймаюць немца Фердынанда. І вось гэты Фердынанд, які ведае сакрэты, які валодае літаратурай, які валодае кнігамі, вось граматамі, дзе апісваецца, як трэба каваць сапраўдны меч. Ён кажа, што на захадзе, ў Нямецчыне вось выкоўваюцца самыя лепшыя мячы, самым лепшым мячам прысвойваюцца імёны, там Конрад, Карл і гэтак далей. А Усяслава я не ведаю. І тады полацкія баяры распавядаюць яму, хто ж такі князь Усяслаў і чаму ён меч варта назваць ягоным імем. І тут, канешне, удзельнічае у гэтым працэсе выраблення, выкоўкі гэтага мяча таксама і Якаў Палачанін. І гэты меч робіцца на працягу даволі доўгага часу і пазней уручаецца князю Вячку. Вось гэтым мячом ён змагаецца. Хоць таксама такія ёсць вельмі драматычныя перыпетыі, калі адбываецца ўнутраная барацьба ў жыцці князя Вячкі. Рэч у тым, што ягоная першая жонка Звеніслава, яна памерла, пакінуўшы 5гадовую дачку Сафію сіратой. І вось гэту Сафію яе схапілі крыжакі, мечаносцы, і перавезлі ў Рігу. У Рызе яе трымаюць у палоне і кажуць, што мы вернем табе дачку, калі ты аддасі нам палову свайго княства і дазволіш нам вось збудаваць таксама крэпасць каля Кукейноса. Такая драматычная сітуацыя. І вось Вячка апынуўся перад выбарам паміж сваім родным дзіцям і вернасцю сваёй радзіме, свайму княству. Ён едзе ў Рыгу, там кажуць яму пра ўмовы, пасля самога Вячку нават захапілі ў палон, і ён там знаходзіўся. Ён бачыць, што вось гэты Генрых, малады манах Генрых латвійскі, ён навучае ягоную дачку лаціне, і ёй нават забараняюць размаўляць на роднай мове. Вось, дарэчы, Леанід Дайнека ён піша вельмі выразна, што чалавек, які выракся сваёй роднай мовы, ён імкнецца зрабіць так, каб і ўсе астатнія выракліся сваёй роднай мовы. От ён піша проста пра гэта Генрыха латвійска і кажа, што ён з такой жарсцю, з такой зацятасцю вучыў дачку князя Вячкі Сафію вось гэтай лаціне, каб і яна выраклася сваёй мовы, як і ён. І ён, у прынцыпе, нават калі князь Вячка патрапляе ў палон, ён хоча, каб і князь Вячка зрабіўся такім, як ён. Але князь Вячка ён не выракаецца сваёй роднай мовы, сваёй культуры і сваёй прагі да свабоды. Дарэчы, вельмі такі цікавы момант, што праз увесь раман праходзіць такая рэч, што каб чалавеку быць самім сабой, яму патрэбна быць свабодным. Гэта і вобраз Вячкі, гэта і вобраз Якава Палачаніна. Якаў Палачанін, ён быў забраны ў палон са сваёй вёскі разам з кавалём. І каваль на самым пачатку падтрымлівае яго, таму што Якаў проста ў адчаі. А пазней гэты каваль, ён прымае гэты палон як дадзенасць. І ён унутрана згаджаецца з тым, што ён будзе вечным нявольнікам, што яму ўжо няма шансу неяк так вызваліцца. Якаў Палачанін, ён змагаецца ўнутры сябе, ён пастаянна падтрымлівае, вось пастаянна напаўняе свае думкі планамі, як уцячы, планамі ўцёкаў. Аднойчы ён нават спрабуе дамовіцца з гэтым Фердынандам, які выкаваў меч для князя Вячкі, каб Фердынанд дапамог яму ўцячы. Фердынанд яму не дапамагае, наадварот, выдае яго полацкаму баярыну Івану, у якога ён апынуўся
у рабстве баярын Іван. У гэтай сітуацыі ён катуе яго асуджаюць да удараў лазой, і ён нават страчвае здольнасць быць кавалём на нейкі час. Яму просто кажуць, што ты будзеш цяпер толькі двор падмятаць. І калі яшчэ раз паспрабуеш уцячы, цябе просто заб'ем. І вось ён знаходзіцца ў такім стане, збіты, прыніжаны, і ён разумее, што калі ён доўгі час так пражыве, ён таксама, як і той каваль з ягонай вёскі, як ягоны аднавязковец, ён просто застанецца рабом, тому што ён прыме гэта рабства ўнутры сябе. І вось адну ноч ён просто ўстае і вырашае: сёння альбо ніколі. Калі я сёння не ўцяку, я застануся ў рабстве навечна. Вось яму ўдаецца гэтыя ўцёкі, і ён становіцца вольным чалавекам. З рук Вячкі, які гіне ў бітве крыжакамі, ён пераймае вось гэты меч Усяслаў. Вось гэта ідэя такой свабоды, каб рэалізаваць сябе, каб рэалізаваць тое пакліканне, якое дадзена ад Бога. Што тычыцца такога завочнага двубою, супрацьстаяння, якое паказана ў гэтым рамане. Супрацьстаянне не толькі паміж Вячкам і Тэўтонскім ордэнам, супрацьстаянне не толькі мячоў, але супрацьстаянне гістарычных хронікаў. Значыць, паказаны Генрых Латвійскі, які апісвае ўсю гісторыю з гледзішча Тэўтонскага ордэна. І таксама ёсць летапісец, полацкі летапісец Клімята, які жыве ў палацы князя Вячкі і які піша полацкі летапіс. Клімята калісьці быў полацкім дружыннікам, ваяром, але страціў левую руку ў бітве. У яго засталася правая рука, і вось усё жыццё сваё ён прысвячае таму, каб стварыць праўдзівую гісторыю барацьбы з Тэўтонскім ордэнам. Леанід Дайнека паказвае з двух бакоў, як фармуецца адна гісторыя, як пішацца іншая гісторыя. Зусім па-іншаму бачацца падзеі з перспектывы Рыгі і з перспектывы Полацка. Гэта апавяданне пра тыя самыя падзеі, але гэта вельмі розныя погляды. І вось Клімята, ён разумее, што ён састарыцца, што ён памрэ, і справа яго можа загінуць. І таму ён наймае такога маладога хлопца, падлетка фактычна Мірошку. А Мірошка гэта аднавязковец Якава Палачаніна з той самай вось гарэлай весі, які цудам уратаваўся. Уся сям'я яго загінула ў самых трагічных акалічнасцях. Але ён уратаваўся, і вось ён становіцца памочнікам Клімяты. І плюс яшчэ Клімята ён стварае цэлую школу. Ён кажа, што трэба вучыць дзяцей. Каб мець будучыню, трэба вучыць дзяцей. Каб шмат людзей маглі пісаць, каб шмат людзей маглі запісаць праўдзівую гісторыю. Ён стварае эту школу. Пазней ён перадае полацкі летапіс Мірону вось гэтаму. Спачатку это Мірошка, падлетак, а пазней ён вырастае у такога дружынніка і становіцца Міронам. Ужо аўтар Леанід Дайнека называе яго Міронам. Дык вось, супрацьстаянне яшчэ па гэтай лініі яна паказвае вельмі важны аспект. І калі казаць ужо пра развіццё думкі гістарычна раманіста, таму што Леанід Дайнека, вось ён напісаўшы раман «Меч князя Вячкі», ён фактычна яго працягнуў у жалезных жалудах. Тут князь Вячка, нягледзячы на гераічную барацьбу, пацярпеў паразу, а ў жалезных жалудах ужо ствараецца балтска-славянская дзяржава, якая перамагае ўрэшце рэшт Тэўтонскі ордэн пад Грунвальдам. Там прыводзяць такія словы князь Ізяслаў Наваградскі, які з'яўляецца адным з заснавальнікаў Вялікае княства Літоўскае. Ён, размаўляючы са сваімі сынамі, ён кажа: «Вы ведаеце князя Вячку?» Яны кажуць: «Канешне, ведаюць». І Ізяслаў кажа, што такія людзі ніколі не паміраюць. Такія людзі жывуць вечна. Таму што подзвіг іхны і прыклад іхны кліча нас да змагання. Гэты подзвіг кліча нас да змагання, кліча нас не апускаць рукі. Што ж адбываецца у канцы, у фінале гэтага раману? Фінал гэтага раману у тым, што, выбіраючы паміж дачкой і княствам, князь Вячка, ён развітваецца сваёй дачкой. Ён кажа: яе ўсё адно не магу ўратаваць, а так я страчу і дачку, і княства. Я працягваю змагацца з крыжакамі. І ён сячэ вось крыжацкі атрад, які ўжо прыехаў у Кукейнос. Ён робіць напад на замак аднаго са сваіх ворагаў, такога Данііла Леневардена, замак Леневарден, які побач Кукейносам. Ён захапіў, спаліў гэты замак. І пазней, даведаўшыся, што біскуп Альберт збірае вялізнае войска, у якое прыязджаюць не толькі немцы, але і шведы, і датчане, і фрызы, і прадстаўнікі, фактычна гэта такі еўрапейскі крыжовы паход, ён спальвае свой горад
і сыходзіць да эстаў. Эсты — гэта продкі сучасных эстонцаў, паўтаруся, і вось там працягвае сваё змаганне з таўтонскімі рыцарамі. Вельмі цікавы вобраз ягоны такі. Перад тым, як спаліць горад, і перад тым, як развітацца ўвогуле са сваім княствам, ён садзіць маладзенькі дубок. Ну, ніхто это не разумее, а такі знак ён вельмі важны. Ён кажа, што, можа быць, нас ужо не будзе, і, напэўна, нас ужо хутка не будзе, але гэтае дрэва застанецца тут. Тут пераклікаецца з такімі словамі Марціна Лютера, які казаў, што нават калі я буду ведаць, што сёння мой апошні дзень, я пасаджу дрэва. Важная і доўгатэрміновая справа, якая будзе працягвацца. То бок Вячка сцвярджае гэтым самым крокам, які сімвалізуе, што справа змагання на ім і на ягонай смерці яна не скончыцца. Яна будзе працягвацца і ўрэшце рэшт будзе перамога. Галоўным горадам супраціву яго становіцца горад Юр'яў, ці Дерпт, Дорпат, як называюць, апошняя частка кнігі, апошнія главы кнігі. Яны прысвечаны бітве за Юр'яў, ці бітве за Дорпат. Гэта бітва, яна апісана вельмі маляўніча. Аўтар кажа, што гэта лебядзіная песня Вячкі. Ён разам з жонкай, з дружыннікамі, жонка яго падтрымлівае, гэта даглядае параненых. Ён змагаецца да канца, і ён гіне ў гэтай бітве, у гэтым баі. Самы цікавы момант, што калі яму адсеклі руку, і Якаў Палачанін кажа: «Князь, давай мы цябе забяром, мы цябе выцягнем з поля бітвы, і зялейнікі спыняць кроў, ты яшчэ будзеш нас узаншаліваць, ты яшчэ будзеш жыць». Ён кажа: «Пачакай, у мяне ёсць яшчэ адна рука, я не спынюся». Ён гіне, ён загінуў у гэтай бітве за Юр'яў. І адначасова аўтар нас пераносіць у намёт Генрыха Латвійскага. Генрых Латвійскі апісвае гэту бітву і ўсё. І калі ён даведаўся, што князь Вячка ён не схоплены ў палон, што ён загінуў у бітве, то ён вельмі засмуціўся. І хутка мы разумеем, чаму ён засмуціўся. Таму што калі прыходзіць біскуп Альберт, ён кажа: «Мы перамаглі, Дерпт наш, мы захапілі ўсю Эстонію, Эстонія наша». Генрых Латвійскі адказвае яму: насамрэч ён перамог, таму што вось сімвал гэтага змагання князя Вячкі, ён застанецца. Самы ўжо фінал раману, менавіта тэксту раману, калі праз падземны ход уцякае Якаў Палачанін, які выносіць меч Усяслава, і уцякае з ім разам вось дружыннік Мірон, якому летапісец Клімята перадае полацкі летапіс. Таму застаецца полацкі меч і полацкі летапіс у руках палачанаў. І гэта вось такі фінал, што барацьба не спынілася, што гераічны прыклад князя Вячкі, ён застанецца ў аналах. Ёсць у гэтым рамане уступ і заканчэнне. Слова на пачатку і слова ў канцы. І яны вельмі цікавыя. На пачатку Леанід Дайнека ён піша, што ён вельмі цікавіўся гісторыяй яшчэ з маленства. І вось гэтыя вобразы ў яго ўставалі перад вачыма. Аблога гарадоў, калі тараны прабіваюць вось брамы гарадскія, гэтыя сечы, наш старадаўні Полацак, наша рыцарская культура. І яна заўсёды стаяла ў яго ўваччу, ён хацеў пра гэта напісаць. Ён хацеў сустрэцца са старажытнымі палачанамі і пазнаёміць беларусаў са старажытнымі палачанамі, з нашымі продкамі. А ў канцы, завяршаючы свой раман, я стаю каля сценаў Святой Сафіі і слухаю музыку з полацкага шытка. Полацкі шытак, мы памятаем, што это музыка 16 стагоддзя, музыка рэфармацыі, музыка залатога веку Беларусь. І апошнія ягоныя словы, што паклон табе, родная зямля. Што ў нас ёсць свая гісторыя, у нас ёсць свае героі, яна абсалютна еўрапейская, яна абсалютна такая самая, як у іншых краінах, і гэтай гісторыяй варта ганарыцца. Добрая, дарэчы, мова ён трошкі стылізуе пад старажытнасць. Напрыклад, год ён называе там сонцаварот. Вось там 20 сонцаваротаў прайшло, аж 20 гадоў мінула. Тыдзень гэта сядміца. Праз 3 сядміцы, это значит праз 3 тыдні. Ён там меры вагі, адлегласці, даўжыні, ён усё вось імкнецца гэтыя старажытныя словы выкарыстаць, уводзіць іх у такі зварот. І прытым робіць гэта вельмі стылёва. Можна там так даволі добра падвучыць старабеларускую мову. У тым сэнсе, што
яны ўжываюцца там, дзе патрэбна, вось гэтыя адпаведнікі. Некаторыя рэчы, вот ён апошняе, ён кажа, гэта не бітва, у яго валка. Валка, вось слаўная была валка. Некаторыя рэчы яны не будуць зразумелыя сучаснаму чытачу, але яны тлумачацца пад зорачкамі і можна прачытаць іх значэнне. Ну і плюс, канешне, знаёмства з гістарычным матэрыялам уражвае. Відавочна, што ён чытаў хроніку Генрыха Латвійскага, відавочна, што ён глядзеў на тое, як адбывалася, як падзеі адбываліся ў 13 стагоддзі. І ён піша, ну, канешне, полацкае княства слабее. Канешне, вось ёсць барацьба паміж князямі, але сама гісторыя, сама беларуская гісторыя, яна працягваецца. І вось дзякуючы такім героям, як Вячка, і пазней, як Якаў Палачанін працягнуў ягоную барацьбу, дзякуючы гэтаму гэта тэрыторыя не застанецца безгаспадарчай. І вось пазней ён ужо апісвае ў рамане «Жалезныя жалуды» утварэння вялікага княства літоўскага. Ну, канешне, вобраз княжа Вячкі. Ну, мы можам параўноўваць Леніна Дайнеку не толькі з Вальтарам Скоттам. Я кажу, яно так падобнае, калі вось прачытаць раман Айвенга і іншыя раманы Вальтара Скотта і «Меч князя Вячкі», то, канешне, падабенства там можна знайсці. Тая эпоха, хоць напісаная ў розныя часы аўтарамі з розных краінаў. Але, канешне, і вобраз князя Вячкі ён натхняў Владзіміра Караткевіча. Владимир Караткевич балладу написал про князя Вячку. И эта баллада такая, ну, даволі такая моцная. Баллада гучыць даволі так магутна. Хоць там зусім іншы фінал, там князя Вячку захапілі тэўтоны, прывялі яго ў Маренбург, хоць Маренбурга яшчэ не было тады момант, ну, але гэта вось такая сімвалічная сталіца. І там ён павінен быць асуджаны і пакараны смерцю. Аднак князь Вячка просіць развязаць путы, просіць развітацца з канём, нечакана ўсхопліваецца на каня і гіне ў апошняй бітве. І тут, канешне, Караткевіч гэта вельмі моцна апісаў, это 1957 год. Вось балада пра Вячку, князя простых людзей у Караткевіча. Відавочна, што перагукаецца з лёсам біблійнага героя Самсона. Самсона, які ўжо там быў і аслеплены, і доўгі час прыніжаны быў у філістынскіх турмах. Ён вось, калі яго вывелі, каб пасмяяцца, ён сваёй сілай магутнай, калі адраслі ягоныя валасы, ён крышыць гэтыя слупы, на якіх трымаецца палац філістынцаў, і гіне сам, але разам з тым забівае вельмі шмат ворагаў. Караткевіч так бачыў князя Вячку. Канешне, вельмі важны момант гэта тое, што сам Вячка, ягоны подвиг, яны ўвайшлі у беларускую гісторыю, яны ўвайшлі як такі вобраз моцны, вобраз, які сведчыць пра тое, што, канешне, гісторыя, яна трымаецца на канкрэтных людзях. Сама гісторыя, як піша Леонід Дайнека, гэта лёсы людзей канкрэтных, што без людзей немагчыма апісаць гістарычныя падзеі. Я нагадаю, што гэта савецкі час усё ж там, дзе там класавая барацьба, калі ўсё гэта. Але вось гэта асоба ў гісторыі, маральны стрыжань якой, вера ў Бога, сіла духу, якой вызначае ход гістарычных падзеяў. Чытайце раман «Меч князя Вячку». Дзякуй за ўвагу.